Ментальнае здароўе ЛГБТК+ моладзі. Чаму гэта важна? Калі цябе не прымаюць дома, у школе, у грамадстве, гэта стварае велізарны стрэс. Статыстыка паказвае павышаны ўзровень трывогі і дэпрэсіі. Менавіта тамака так важныя групы падтрымкі і разумення блізкіх. ЛГБТК+ моладзь не больш крохкія, яны проста сутыкаюцца з большай колькасцю стрэсараў. Даследаванні ў гэтым плане адназначныя. Вышэйшыя паказчыкі трывожнасці і дэпрэсіі ў квір-моладзі звязаныя не з іх ідэнтычнасцю, а з вонкавым ціскам. Дыскрымінацыя, непрыманне сям'і, булінг у школе, адсутнасць бяспечных дарослых, страх быць сабой і іншае – гэта ўсё так званы мінарытарны стрэс. Калі чалавек з меншасці жыве пад пастаянным ціскам, і яе ці іх псіхіка працуе ў рэжыме выжывання. Падтрымка змяняе ўсё. Даступная псіхатэрапія, інклюзіўныя школы, квір-супольнасць і проста дарослыя, якія кажуць з табой усё нармальна, істотна зніжаюць рызыкі псіхічных захворванняў. Псіхічнае здароўе ЛГБТК+ моладзі важная, бо гаворка не пра ідэалогію, а пра жыццё, бяспеку і годнасць рэальных людзей. Калі мы ствараем умовы, дзе квір-моладзь можа адчуваць сябе бяспечна, мы літаральна ратуем жыцці.